першы навагодні падарунак. У першы дзень новага 2018 года ў Віцебскай вобласці на свет з'явілася 10 хлопчыкаў і 9 дзяўчынак. У першыя дні новага 2018 мы працягваем падводзіць вынікі мінулага года. Карэспандэнты ўзгадваюць найбольш цікавыя і запамінальныя падзеі. Далей пра гэта іншае больш падрабязней. У студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. 2018 уступіў свае правы. Для рэгіёну ён асаблівы. Гэта год 80-годдзя з дня ўтварэння Віцебскай вобласці. І якім ён стане, залежыць ад кожнага з нас, ад нашай працавітасці, добразычлівасці, ад веры ў свае сілы. Віцебская вобласць у 2017 годзе заклала сур'ёзны падмурак для росту эканомікі ў 2018, заявіў журналістам старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарсню. Ён адзначыў, што мінулы год быў для рэгіёну няпростым, але нягледзячы на ўсе праблемы, у тым ліку складаныя кліматычныя умовы, вобласць зрабіла крок наперад у эканамічным развіцці. Витебская область выстояла. Мы не просто выстояли, мы сделали шаг вперед в экономике, мы стабилизировали ситуацию по платежам, по долговым обязательствам. Я могу с уверенностью сказать, следующий год будет гораздо более успешным. Как бы он ни сложился, даже в климатическом плане, Витебская область сделала серьезный задел в 2017 году, для того, чтобы в 2018 году экономика прорастала. Губернатар адзначыў, што закладзена аснова для росту эканомікі па ўсіх напрамках. У 2018 будзем рухацца наперад і ў сельскай гаспадарцы, і ў прамысловасці. Пачнецца будаўніцтва шэрагу аб'ектаў аграпрамысловага комплексу. Гэта малочна-таварныя і свінакомплексы. Будуць мадэрнізавацца мяса і малакаперапрацоўчыя прадпрыемствы. Гэта дазволіць пашырыць рынкі экспарту, атрымаць новыя працоўныя месцы. У першы дзень новага 2018 года ў Віцебскай вобласці стала на 19 жыхароў болей. На свет з'явілася 10 хлопчыкаў і 9 дзяўчынак. Сёння ў абласным клінічным радзільным доме па добрай традыцыі ігракі і трэнерскі штаб футбольнага клуба «Віцебск» ушаноўвалі маці і немаўлят, якія нарадзіліся ў навагоднюю ноч. Падрабязнасці ў Сергея Місурагіна. Віцяблянка Ірына Волкова ў радзільнае аддзяленне трапіла 31 снежня і на першай хвіліне 2018 года падаравала свайму мужу сапраўдны цуд – дачку. Дзяўчынка стала першым дзіця, якое нарадзілася ў Беларусі ў новым годзе. І хоць яна яшчэ не мае імя, але вызначаецца спакойным характарам і любіць паспаць. Роды у нас партнерские, как и первые, проходили во втором роддоме. Я очень рада, что мы были с мужем, мне психологически было очень легче. Очень рада, что вот так вот получилось. 1 января чуть-чуть раньше ждали. За год произошло у нас в роддоме 1957 родов. В новогоднюю ночь, видите, 1 числа в роддоме родилось у нас 5 новых жителей страны. Это очень приятный момент. Думаем, что в этом году их будет гораздо больше, чем в прошлом. То есть ожидаем увеличения рождаемости. Прадстаўнікі галоўнай футбольнай каманды абласнога цэнтра прэзентавалі 5 маладым маці фірменны падарунак – прафесійныя мячы, з намёкам на тое, што ў будучым немаўляты абавязкова зоймуцца футболом и пройдут у мясцовую дзіцяча-юнацкую школу. Футбол пытаемся популяризировать с детства, чтобы, может, маленькие детишки еще не понимают этого, но чтобы родители знали, что все-таки футбол – это спорт номер 1, и мы будем очень рады видеть их в футбольном клубе «Витязь Дюшор», чтобы они приходили и занимались футболом. Дарэчы, футболисты уже ў 5 раз прыходзяць у раддом, а там ужо хутка могуць прыняць у свае рады хлопчыкаў і дзяўчынак, якія нарадзіліся 6 гадоў таму. Сергей Місурагін, Олег Чарняк, навіны Витебск. Далей, каля 40 затрыманых у алкагольным стане вадзіцеляў, 10 пацярпелых ад запуску феерверкаў, 4 ДТЗ з загінулымі і параненымі, 7 пажараў з адной ахвярай. Вынікі першых дзён новага года абнародавалі ратаўнікі, праваахоўнікі і следчыя. Віктор Праліч пра тое, для каго новы год не стаў святам і хто ў гэтым вінаваты. Гэтыя кадры з камеры відэаназірання зараз дасканала вывучаюць следчыя. На відэа бачна, як пасля святкавання Новага года людзі разыходзяцца з галоўнай плошчы пастаў і раптам пачынаюць разбягацца ў розныя бакі, ратуючыся ад аўтамабіля. Са слоў відавочцаў, рухаўся ён з хуткасцю не менш за 100 км ў гадзіну. Трагедыю папярэдзіла аўтамашына МНС, задзейнічаная для бяспекі правядзення масавых мерапрыемстваў.
Установлено, что 1 января в 3 часа 10 минут мужчина управлял личным автомобилем Volvo S80 в городе Поставы и, проезжая улицу Красноармейскую, дом номер 11, не справился с управлением транспортного средства и столкнулся с автомашиной Поставского районного отдела по чрезвычайным ситуациям МАЗ. Данный автомобиль был задействован для блокирования дорожного движения в местах проведения новогодних мероприятий. В результате дорожно-транспортного происшествия, ехавшая в автомашине Volvo в качестве пассажира, супруга водителя в возрасте 29 лет получила телесные повреждения, с которыми доставлена в учреждение здравоохранения. В момент аварии водитель и пассажир находились в состоянии алкогольного опьянения. Поставским районным отделом Следственного комитета в отношении 28-летнего водителя возбуждено уголовное дело. А вось пазбегнуць ахвяр пры ДТЗ не ўдалося ў Полацкім раёне і ў Міёрах. 1 студзеня 28-гадовы навапалачанін не справіўся з кіраваннем на аўтамабілі і вылецеў у кювет, дзе сутыкнуўся з дрэвам і загінуў. Як высветлілася, аўто было без тэхагляду, а загінулы двойчы прыцягваўся да адказнасці за кіраванне ў нецвярозым стане і быў пазбаўлены правоў. Абставіны аварыі 2 студзеня высвятляюцца і ў Міёрах, дзе 26-гадовы вадзіцель збіў 2 пенсіянерак. Адна з іх памерла на месцы, другая дастаўлена ў бальніцу. Дарогу яны пераходзілі ва неўстаноўленым месцы. Па гэтым факце таксама ўзбуджана крымінальная справа. Папярэдне вядома, што вадзіцель быў цвярозы. Всего в новогодние праздники на дорогах области сотрудниками госавтоинспекции выявлено 44 водителя, управлявших транспортом в состоянии алкогольного опьянения. А вось у Лейпельскім, Полацкім і Шумілінскім раёнах больш за ўсё пацярпелых ад навагодніх феерверкаў. З рознымі траўмамі рук па дапамогу медыку звярнуліся 10 чалавек па вобласці, сярод якіх і адзін непаўналетні. МНС нагадвае яшчэ раз аб правілах выкарыстання петардаў і феерверкаў падчас свят. Сейчас у нас снега нет, стоит бесснежная погода, поэтому необходимо использовать песок либо кирпичи для того, чтобы закрепить пиротехническое изделие. Если же вы заметили, что не все фейерверки вылетели, то есть где-то остался не взорванный фейерверк, необходимо подождать минут 15-20. Ни в коем случае нельзя сразу подходить и проверять на наличие невзорванных изделий. Не абышлося і без пажараў. У Віцебскай вобласці іх зафіксавана 7, у Глыбоцкім раёне з ахвярай. Святочны тыдзень працягваецца, наперадзе праваслаўная каляда і стары Новы год. Каб не паўтарыліся падобныя здарэнні, спецыялісты заклікаюць расцэньваць свае сілы і памятаць, што за сваё жыццё і здароўе адказваем мы самі. Віктор Пралічыць, Дмітрый Котаў. Навіны Віцебск. У першыя дні новага 2018 мы працягваем падводзіць вынікі мінулага года. Ён быў багатым на яскравыя запамінальныя падзеі, пазнаёміў з цікавымі людзьмі, запускаў новыя праекты, збіраў сяброў на святкаванне юбілеяў і пакінуў памяці мноства непаўторных хвілін. Корэспандэнты нашай праграмы імкнуліся быць у самым цэнтры галоўных падзей. Свае вынікі 2017 падвяла Вольга Шмаргун. Год напружанай работы, год прыемных знаёмстваў, год поспехаў і здзяйсненняў. У маім уласным рэйтынгу 2017 дакладна ўводзе ў топ самых плённых, а для Віцебскай вобласці гэта быў у тым ліку год шматлікіх юбілеяў і знакавых дат. Сотую маладую пару, якая ўзяла шлюб у год стагоддзя органаў ЗАГСу Беларусі, зарэгістравалі ў Віцебску ў лютым. Юбілейнай парай сталі Вераніка і Георгій Казловы, ім уручылі памятны сертыфікат. Такім чынам органы ЗАГС па ўсёй вобласці адзначылі сотых маладых і нованароджаных. Мы очень рады, на самом деле. Чувствуем себя какими-то звездами, столько много камер, столько много внимания. Да, мы очень были удивлены, что мы думали, но не до такой степени, что так будет все торжественно и в такой обстановке, что очень много внимания. Векавы юбілей адзначыла ў 2017-м абласная газета «Віцебскія весці». Да свята супрацоўнікі рэдакцыі высадзілі сквер у адным з мікрараёнаў абласнога цэнтра. У тым, што пасаджаныя ліпы і клёны прыжывуцца, журналісты выдання не сумняваюцца. Столькі станоўчых эмоцый, энергии и позитива укладено в эту юбилейную акцию. В газете я освещаю работу культуры. Причем уже, по-моему, в этой газете, ну, если брать народное слово, то получается почти 30 лет.
Ну, а это тоже культура. Это культура города, это культура нашего Витебска. Поэтому я себя чувствую очень культурно. Юбілей, праўда, крыху больш сціплы, 65 гадоў, адзначыла летась і служба аховы. Большасць злачынстваў яе супрацоўнікі раскрываюць пры дапамозе службовых сабак. Чатырохлапых праваахоўнікаў рыхтуюць у спецыяльных гадавальніках па асаблівых праграмах навучання. Вучаць шукаць і затрымліваць злачынцу. Міліцыянер, кінолог і службовы сабака заўсёды працуюць у пары. І гэта хутчэй сяброўства, чым работа. Очень нравится с ними работать. И в городе работать нравится, и в задержании нравится работать. Во-первых, собаки такие животные, что все прекрасно знают, что они никогда не предадут себя. Вышуковыя, патрульныя і вартавыя. Спецыялізацыя ў службовых сабак бывае рознай. Тэрмін службы, як правіла, 8-10 гадоў. І многіх пенсіянераў кінолагі забіраюць дадому. За кожным інструктарам замацаваны толькі адзін сабака. І такая пара неразлучная. А вось пенсіянер Олег Шляхто з вёскі Прудок Гарадоцкага района разводзіць рэдкія пароды курэй. Брама, кахінхін, сітцевыя, арпентоны. І гэта далёка не поўны пералік элітных парод. На яго панадворку 6 дзясяткаў птушак самых розных памераў, колераў і характараў. Уся гэтая птушыная ферма штодзень з'ядае больш за вядро зерня, яшчэ болей выпівае вады. Аднак радасці і асалоды гаспадару прыносіць у разы больш. С детства, наверное, мечта была завести что-нибудь хорошее. Ну, в основном, не знаю, нравятся куры. Как вот нумизматам нравятся монеты, так вот мне нравится птица. Мне вообще-то любая птица нравится, но куры, наверное, больше. Сваю курыную гаспадарку ў самы бліжэйшы час Олег Шляхто плануе разнастаіць. Марыць закупіць некалькі самых рэдкіх відаў голубоў і пабудаваць голубятню. Новыя, толькі больш маштабныя збудаванні сёлета з'явіліся і ў маштабах вобласці. Банк развіцця Рэспублікі Беларусь адкрыў у Віцебску свой новы офіс і прэзентаваў новыя праекты, якія збіраецца прафінансаваць. Прыярытэтныя накірункі, мадэрнізацыя і адкрыццё новых прамысловых прадпрыемстваў, развіццё сельскай гаспадаркі. У рамках рэалізацыі ўласнай праграмы падтрымкі малога і сярэдняга бизнесу банк профинансовал больше за 120 инвестиционных проектов. Те объекты, которые мы финансируем, не отличаются от объектов, которые мы финансируем по всей стране. Это практически все важные сектора экономики. И здесь в Глубоком 2 объекта, и молокозаводы, и мясокомбинат, и Витебская бройлерная фабрика, и производство свинины в Толочине. Очень много проектов. Яшчэ адзін новы аб'ект, помнік воінам-сувязістам, з'явіўся ў Віцебску напярэдадні святкавання Дня паветрана-дэсантных войскаў. Адкрылі яго ў ваенным гарадку ў Журжаве. На пастамент паставілі камандна-штабную машыну. Легендарная БМД-1, аснашчаная 4 радыёстанцыямі, была на ўзбраенні віцебскіх сувязістаў падчас ваеннага канфлікту ў Афганістане, а цяпер стала прадметам гістарычным. Прадмет з яшчэ даўжэйшай гісторыяй знайшлі археолагі ў Бешанковіцкім раёне. Па самых сціплых падліках артефакту больш за 4000 гадоў. Сляды жыццядзейнасці нашых далёкіх продкаў захаваў Крывінскі тарфянік, унікальны комплекс бронзавага веку. Археалагічны лагер на беразе ракі Крывінкі з'яўляецца кожнае лета. Раскопкі тут вядуць больш за паўстагоддзя. Галоўная сенсацыя сёлетняй экспедыцыі вось гэтая касцяная лыжка эпохі неаліту. Можна патрымаць у руках? Трымайце так асцярожна. Артефакт заўсёды павінен быць вільготным, выносіць яго пад прамыя сонечныя промні нельга, гэта можа пашкодзіць рэч з тысячагадовай гісторыяй. Нетрывіяльны погляд на гістарычныя сюжэты. У адным з касцёлаў Віцебска з'явіліся фрэскі з выявамі сусветна вядомых асоб сучаснасці Пуціна, Абамы і Далай-ламы. Сваё бачанне біблейскіх гісторый прадэманстраваў сталічны мастак. Настаяцель касцёла бачыць у выявах выключна прадстаўнікоў 3 розных рас, а кожны з прыхаджан вольны убачыць нешта сваё. Наблізіць мастацтва да гараджан – мэта яшчэ аднаго праекта. Па вуліцах Віцебска цяпер курсіруе супрэматычны трамвай. На ім 17 прынцыпаў устойлівага развіцця, распрацаваных і прынятых Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый. Дзякуючы грамадскаму транспарту пра іх даведаецца найбольшая колькасць грамадзян. Каб даведацца пра самыя цікавыя і важныя падзеі з жыцця вобласці, дастаткова глядзець навіны. Не прапусціце галоўныя падзеі новага 2018 разам з тэлерадыёкампаніяй «Віцебск». Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вамі развітваюся. Будьце з намі.
У ближайшие сутки по области будет облачно, на большей части территории дождь, мокрый снег, у особных районах слабый туман. Ветер паўднёва-ўсходні 5-10, по заходе порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью -1 плюс 4, днем +1 плюс 6. У Витебску будет облачно, дождь, мокрый снег, слабый туман. Ветер паўднёва-ўсходні 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью 0 плюс 2, днем +2-4.